Не думаю, што буду пра гэта казаць, узгадваць. Прайшло гадоў ужо 20. Калі я яшчэ быў семінарыстам, мне даводзілася слухаць нашага протапрэзбітара айца Віктара Данілава, і мы ўсе семінарысты ўжо на памяць ведалі яго павучанні. Ды толькі пасмейваліся са старога, калі той пачынаў амаль тымі самымі словамі распавядаць нам нанова тыя самыя рэчы. Адной такой тэмай была каталіцкая самасвядомасць. Важна выхоўваць у верніках каталіцкую самасвядомасць. Прыкладна так казаў отец Віктар. Навошта ён гэта гаворыць у тысячны раз? Гэта ж не пра Біблію, не пра Хрыста, нейкі штучны канструкт, так думаў я тады. Але час мінае, і няма ўжо з намі отца Віктара. А я з кожным разам часцей і часцей, сустракаючы розных людзей, прыгадваю гэтую ягоную фішку. Дык што такое гэтая каталіцкая самасвядомасць? Чым она адрозніваецца ад самасвядомасці хрысціян-некатолікаў? Давайте найперш акрэслім, што такое самасвядомасць. Можа, гэта такі светапогляд чалавека, які будуецца на атаясамленні сябе з пэўнымі каштоўнасцямі. Назва каталіцкая самасвядомасць закладае існаванне такіх каштоўнасцяў, якіх няма ў іншых хрысціянскіх канфесіях. Або яны ёсць, але існуюць радыкальная розніца ў іх разуменні. І вось да такіх каштоўнасцяў належыць універсалізм, паўсюднасць каталіцкай царквы. Отец Віктар пісаў у сваёй аўтабіяграфіі «Мой шлях да Бога і да каталіцкай царквы», што яго запаліла думка пра тое, што каталіцкая царква хоча аддаць Богу ўсё. І сапраўды гэта цудоўна, што каталіцкая царква хоча аддаць Богу ўсё навокал сябе, усе праявы жыцця, як асабістага, гэтак і грамадскага. Вось чаму сумна, калі некаторыя католікі адмаўляюць каталіцкай царкве ва універсальнасці. І гэта праяўляецца ў хуткім асуджэнні тых, якія на іх думку недастойныя. Ёсць катэгорыя католікаў, якія бясконца ваююць з пратэстантамі, мусульманамі, прадстаўнікамі секс-меншынстваў. А больш за ўсё, насамрэч, з самой каталіцкай царквой, бо на іх думку царква павінна паводзіць сябе так, як яны, раскідаваць налева і направа анафемы і праклёны. Пра іх Ісус сказаў у Евангеліі: «Не ведаеце, якога вы духа». Каталіцкая самасвядомасць палягае якраз на тым, што мы асуджаем грэх, але разам з Богам шукаем грэшнага чалавека у спадзяванні на яго навяртанне. І вось тут мы падыходзім да чарговай каштоўнасці каталіцкай самасвядомасці, якую я назову аўтарытэт каталіцкай царквы. Мяне здзіўляе тая лёгкасць, з якой некаторыя католікі крытыкуюць навучанне каталіцкай царквы і папу. І справа не ў тым, што папу крытыкаваць нельга, але робяць яны гэта, так бы мовіць, без належнай павагі. Смешна, што некаторыя з іх разам з гэтым лічаць, што яны традыцыяналісты, ахоўнікі традыцыі і барацьбіты з мадэрнізмам і не разумеюць, што якраз да мадэрнізму належыць падобная крытыка папы рымскага. Каталіцкая царква ведала розных пап, і дастойных, і недастойных, але праз усіх дзейнічаў провід Божы і абяцанне Хрыста Пятру пра царкву, што брамы пекельныя яе не перамогуць. І калі нехта лічыць, што, напрыклад, папа Францішак згубіў свой аўтарытэт праз нейкія свае паводзіны ці словы, то моцна памыляецца. Памыляецца, бо не разумее, што ёсць аўтарытэт асобы, а ёсць аўтарытэт пасады. Можна згубіць асабісты аўтарытэт, але ніколі аўтарытэт пасады, аўтарытэт наступніка апостала Пятра. Часамі, каб зразумець, хто стаіць перада мною, я задаю пытанне. Як думаеш, што з'яўляецца першасным, царква ці святое пісанне? Для каталікоў, для каталіцкай самасвядомасці правільны адказ такі: каталіцкая царква з'яўляецца першаснай у стасунку да святога пісання. Што гэта значыць на практыцы? А тое, што Біблія – гэта кніга каталіцкай царквы. Яна ўзнікла ў каталіцкай царкве, і каталіцкая царква тлумачыць яе аўтарытэтна і правільна ў сваім афіцыяльным навучанні. Вось чаму, калі я чую, як нехта цытуе святое пісанне, да таго ж яшчэ не разумее кантэкст,
Каб крытыкаваць афіцыйнае навучанне каталіцкай царквы або агульнапрынятыя нормы, звычаі, то ў мяне простае пытанне: хто ж ты такі? Якім аўтарытэтам, большым за аўтарытэт каталіцкай царквы ты гэта робіш? І нарэшце апошняя каштоўнасць, якая, на мою думку, утварае якраз разам з папярэднімі каталіцкую самасвядомасць, гэта цнота або дабрадзейнасць пакоры, якую так сёння слаба разумеюць каталікі. Пакора – гэта не тады, калі адна асоба прыніжаецца перад другой і любым коштам прымае яе волю, але пакора, калі чалавек дапускае хаця б на йоту, што не мае рацыі. І вось чаму ўсе сапраўдныя каталіцкія лідары, якія маюць вялікую адказнасць, маюць звычку заўсёды раіцца з іншымі. І не таму, што баяцца ўзяць на себе адказнасць у прыняцці рашэння, але таму, што дапускаюць думку, што могуць памыляцца і гатовыя паглядзець на сітуацыю вачыма іншага чалавека. І вось як прыклад сапраўднай пакоры мы можам узгадаць айца Піо, стыгматыка, які 10 год быў ізаляваны на загад апостальскай сталіцы ў сваёй келлі. І разам з тым, як жа многа сярод католікаў тых, якія катэгарычна выказваюцца на тыя ці іншыя пытанні, не пакідаючы сабе права на памылку. Канешне, не толькі гэтыя тры каштоўнасці ўтвараюць каталіцкую самасвядомасць, ёсць яшчэ і дактрынальныя веды, якія мы можам паглыбляць усё сваё жыццё. Ёсць яшчэ і маральная, і духоўныя сферы, у якіх мы ўдасканальваемся. Але я асабіста сумнеюся, што можна далёка зайсці на нашай духоўнай дарозе, калі католік не разумее трох вышэйшых згаданых каштоўнасцяў.